Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Усім привітання! Сьогодні субота, але сьогодні ми не їдемо у вандроўку, як это звычайно бывае. Сьогодні ми йдемо на шпацыр по Мінску. У нас увесь тыдзень гасціла моя маці. Яна прыязджала на курс павышэння кваліфікацыі ў Мінск. Вось, і за гэты час мы паказалі ёй ўжо шмат месцаў цікавых. Напрыклад, учора ўвечары мы былі на Новай Баравой. Ёй вельмі спадабаўся гэты раён, як і нам ён падабаецца. Вось, а сёння мы хочам прагуляцца па цэнтры, зайсці ў кнігарню. І хочу взяць вас з намі на шпацыр. Марсік з намі на шпацыр не ідзе, але перадае ўсім прывітанне. І он тут грэецца на сонейке. Такі прыгажун, асабліва калі прамяні сонца трапляюць на яго. Становіцца такім яшчэ больш рудым. Марсік! Прыгажунчик мой. Все, Марсюха, пока-пока. Мы уже вышли. Надвор'е цудоўнае, сонейка. Вельмі добра, вельмі хорошо. Ось, вельмі прыгожа на вуліцы. Павітайцеся. Матулечка такая прыгожая, такой яскравой спадніцы. Такі летні настрой. Яшчэ восенню, не ведаю, неяк няма восеньскага вайба, хаця ўжо прям хутка верасень. Ідзем уздоўж Свіслачы зараз, каля раёна Аранскай. Ідзем на Кастрычніцкую, завесці маму ў дэпо, паесці блінчыкі. Ось такая прыгажосць, просто кайф. І, дарэчы, за ўсё лета ніводнага разу не пакаталіся па гэтай веладарожцы, хаця вельмі хацелі. Я спадзяюся, што хаця б у жніўні у нас гэта атрымаецца. Вось мне вельмі падабаецца гэта месца. Не ведаю, так атмасферна. Тут яшчэ толькі што прыехаў цягнік, але я не паспела засняць, это просто нейкі Нью-Йорк. Мамік, ну як тобі шпацыруецца? Ой, вельмі добра шпацыруецца, вельмі прыгожа тут. Я нават не уяўляла, што такія месцы могуць быць у Мінску. Не попсовыя, да? Ну, а як табе учора Новая Баравая спадабалася? Спадабалася Новая Баравая, конечно, для мяне было нечакана, што она такая вялікая і прям такая вось прыгожая. Сучасная. Незвычайная, да. Мне спадабалася, дзякую. Мы яшчэ учора сустрэлі у Новай Баравой жыве лепшая сяброўка маёй сястры з сям'ёй. І мы просто нечакана ўвечары сустрэліся ў кавярні. Хаця, ну, у кавярні там шмат, але ось менавіта лёс такі, што Оля зайшла менавіта ў гэты час. Як бы спецыяльна. Да, яна хаця не планавалі. Яна просто захацела кавы, а мы просто зайшлі ў гэту кавярню, хаця іх там можна выбраць. Ось так і сустрэліся. Там что, некий футбол? Там спортивный бар. Будем глядеть. У нас, як заўсёды, ні один влог без футбола не абыходзіцца. Але не сёння. Сёння мы на матч не збіраемся. Тут качки таксама. Ой, такая прыгажосць, слухайце, вельмі класна. Так атмасферна, добра. Вось такая прыгажосць. Уже падняліся на мост. Ось сюдыце, звычайна здымаем вандроўкі ў влог.
А зараз шпацыруем па месцах, па якіх, 100 разоў ужо хадзілі, але калі ты гэта здымаеш, калі вось трэба паказаць, я як быццам бы заўважаю штосьці новае, як быццам бы сама ўпершыню тут шпацырую, хаця ўжо гэтыя все дарожкі абходжаныя, аб'езджаныя на самакатах і велосипедах. Вось. Але ўсё роўна неяк так ствараецца ўражанне, быццам бы ты ўпершыню тут шпацыруеш. Мама таксама вельмі баіцца вады, вельмі баіцца хадзіць вось па такіх штуках, але нешта з намі яна заўсёды смялее, правда, Дзімка? Открываем новый горизонт. Да, але сышла. Ну, але яна з намі нашмат смялее. Яна такая, я не пойду. І ўсё роўна ідзе, як я. У нас з Дзімай зараз ностальгія, тому што гэта універсітэцкі наш БДУшны стадыён. Вось, а побач інтэрнат, дзе Дзіма жыў. Колькі год? 4 з 5. 4 з 5. Месца маладосці. Да, вось, і на гэтым стадыёне Дзіма і ў футбол гуляў сам. Ну, я тут не гуляла, у мяне было ЛФК, група, але я прыходзіла сюды на наш журфакаўскі футбол вельмі часта. Вось. Ну так, мы гулялі ў футбол, і наш кожны футбол сканчыўся тым, што нехта запаляў мяч. Мы бралі палкі вось з того моста, потым падбівалі да берага і забіралі мяч. Кожная фізкультура так сканчвалася. А было такое, што, не даставалі? Нет, заўсёды даставалі. Ну, ён жа не тоне. Хоць не на этом мосту, але далей не даставалі. Да, я заўсёды думаю, вось, як людзям, які ў інтэрнаце жывуць, ці ў дамах вось тут, заўсёды такі, шум. А мама ўжо, глядзі, куды пайшла. Ужо адна. Що, гаражанка? Ўжо гаражанка. Нават сумна, што маці з'язджае сёння. Яна ў нас весь тыдзень жыла, мы так прывыклі да яе. Не ведаю, з ёй весялей. Вечарам заўсёды кудысьці хадзілі. Вось, паказвалі ёй новыя месцы. Маці ў мяне вельмі зацікаўлены ва ўсім чалавеке. Усё цікава. Напэўна, я ў яе гэтым пайшла. Ёй проста ўсё цікава. Мы яе завядзем, ведаеце, там проста ў дворык нейкі. Мама такая, вау, это клёвы вечар, клёвае месца. Ось. А мы такую публіку любім, да, Дзіма? Да, наши кліенты. Наши кліенты, да. Вось. Там сёння яна паедзе. А заўтра, дарэчы, неяк так па іроніі лёсу прыедзе мой бацька. Вось, мае бацькі развяліся ўжо шмат год таму. Не стасуюцца паміж сабой. Вось, і мой бацька яшчэ не знаёмы з маім мужам, таму заўтра ён прыедзе да нас у госці і будзе знаёмства. Таму у нас атрымаліся такія, атрымаўся тыдзень маёй сям'і. А ўжо, дарэчы, праз некалькі тыдняў у Дзімы будзе дзень народзінаў і прыедзе яго мама і цёця. Таму у нас неяк так канец лета, пачатак восені вельмі сямейны атрымаўся. Кайфуеш тут? Адзін адпачываеш? На сонікі так ляжыць. Маці, ідзі паглядзі, там коцік ляжыць на сонікі. Ну так тут крыху прыватных. Мама займаецца сваёй любімай справай. Вось уже ідзем на Кастрычніцкую. Маці ўсё падабаецца. Дзіма ідзе ностальгуе, расказвае ей, як ён тут жыў, што крам увогуле не было, і што вось гэтую тусовачную зараз Кастрычніцкую яшчэ не адчынілі. Вось, і проста, што транспарт сыходзіў у нікуды. Нейкі цёмны ліхтар адзін быў, а зараз вось так. Вось. Вельмі добры настрой, вельмі добрае надвор'е. Хороший день.
Все, уже идем у блинцы, уже вельми голодные. Будем кушать. Ну, воно раніше називалося депо, зараз називається блинці. Але асортимент, подається, не змінився зовсім. А ще зараз підійдемо до Короткевича. Мама, погляди, Короткевич. Так. Ось. Привітання, Володимир Семенович. А мы пошли кушать. Взяли лимонадики по куль. А блинці кольки чекати ще? Півгодини. Ну нічого, почекаємо. Ну, мама, як тобі лимонад? Смачний? Ну, тут жива паричка прям. Паричка, базилік, вельми смачний. Нам завжди подобається. Часто беремо тут. Ось, так що зараз ще пару кружков тут знаходимо, почекаємо. Поки не приготується. Сфотографувала маму з Короткевичем. Пригожунька. Мені подається, ми так подобні. До речі, напишіть в коментарі, чи подобні ми з мамою. Тому що я і на батьку подобна, але ось мать я прогнула окуляри і на маму подобна. Зашли во внутренний дворик. Что я тут давно не была. Еще памятаю, как в студентстве приходили сюда, сидели. Хочу потрапити сюди у Little Bee на сніданки. Треба як-небудь вибратися. Устать раніше, по-перше, і вибратися. Взяли блинці. Вже вони вельми гарячі. Ось, у нас з Дімою... А, у нас різні з тобою, да? Я вже навіть не пам'ятаю, що я брала. І ось мама уже з блинцом. Ну що, смачно нам їсти? Дякую. Так само це пригожий будинок, да? З червоного кирпича. Все, вже зараз хочемо прогулятися до Пекіна. Ось він вже бачний. Ну, так само уздовж води. Прийшли до води. Просто пригожусь. Поглядіться, тут вельми пригожі ще заходи. Ну і зараз вельми пригожо сонячне надвор'я так само. Ось. Просто поглядіться, яка пригожость. Зараз пошпацируем, еще где-нибудь морозиво хочется поесть. Таким надворьем. Мама сумує, не хочет съезжать. Подобается. Да, пригожусь, конечно. Что, мам, пригоже? Такие мальовничие лавочки тут. Хочется просто сесть и глядеть на такую пригожость. Ну, особливо вечер, чомусь мне хочется тут посидеть. Зараз такое надворье больше для шпациру. Ось, а уже вечером можно посидеть на заходе. Что ты маме рассказываешь? Что для собачек пляцовка. Да, это для собачек пляцовка. Running wild.
Зараз йдемо на Червоноармійську. Там трохи прогуляємося, так само там пригожі будинки. Ось. І потім вже вийдемо на проспект. І там мені треба у книгарню. Ось. Так що сьогодні такий насичений шпацер отримовується. Гуляємо по Червоноармійській. Пригожая вулиця, мені вельми подобається. Есть тут мурал. Тихо, это не мурал. Не, это не мурал, прибавьте, это просто пленка. Напевно, реставрація. Уже 6 годин вечора, але є ще вельми спекотно. Є ще вельми таке спекотне надвор'я, але літо. Здається, це один з запошних, напевно, таких теплих днів. Ну, завтра буде добрий день. 10:30, напевно, завтра буде. Ось. Ну і сьогодні, потім вже будемо криху до боснійського вайбу рихтуватися. Взяли ось таке морозиво. Я ще не спробувала. Такой крафтовый по перцу с грецким орехом и соленой карамелью. Будем спробовать. Ну як? Не видно. Не подобається? А там є ковалочки орехів? Ага. Ну, цікавий досвід, да? Як завсюди. Вийшли на Першомайську. Так само вельми люблю ці домики. Вельми пригоженькі. Разнокольоровые. Классные. Пам'ятаєш, у нас перші споткання були? Да. Так само шпацерували. Короче, ми ще раз пробували там морозиво, і ну, смачно, мені сподобалося. Так що можна брати. Мы уже на проспекте. Уже Сонейка сидится по криху. Ось. Йдемо у книгарню. Чому хочу в книгарню? Тому що завтра приїжджає батько. І я б хотіла йому книгу купити і бабулі книгу купити. Ось, так що зараз буду вибирати подарунок. Тому що давно не бачилися. Короче, сходили в книгарню. Нічого не знайшли, що мені було потрібно. Я вельми хочу бабулі купити книжку про Молдову. Вона вельми вже давно хоче, просила мене. І нічого не можу знайти. Чомусь в наших храмах немає ні книг про історію Молдови, ні навіть атласа ніякого. Тому що вона там не була вже вельми шмат год, напевно, год 40. І вона була б рада просто поглядіти, як там, що зараз. Але такого всього немає. Коли показуєш їй картинки в інтернеті, їй це не підходить. Їй хочеться вельми повертати книжку. Тому буду притягувати шукати. Ось, а батьку я дарую гітару. І я б хотіла до цієї гітари так само купити книжку про його любимі гурти, про його любимих музикантів, ці з акордами. Ось. Тут, на жаль, нічого не було у нашій центральній книгарні, тому ми йдемо світиш на Няміху. Ну і протягуємо шпацерувати. У Світочі так само нічого не знайшли. Мені здається, просто у Білорусі відсутнічують книжки про Молдову. Ось, але я потелила батьку, і він сказав купити бабулі ну, як бойовики, типу, щось таке, бойовик-трилери, пару книжок, і буде цікаво і приємно. Ну, і зараз, коротше, йдемо у ОС, шукати детективи. Акордів так само ніде нема. Ось, ми вже вельми стомлені. Вже вельми хочемо додому, і маті треба вже хутко сидіти на цілий. Ось, ну, але
ідзем у пошуках падарункаў. Карацей, пошукі працягваюцца, тому што мы і ў Озі нічога не знайшлі. Мы падумалі, што ўсе гэтыя вось кніжкі такія, типу дэтэктывы, там баевікі, яны яшчэ ляжаць у Кароне. Мне падаецца, ва ўсіх такіх, да, гіпермаркетах просто вось у раздзеле з кнігамі. Мне падаецца, гэта вось тая опера, хаця я ніколі іх не глядзела. Вось, зараз поедзем у Карону. Праваджаць маму якраз на прыпынак і зойдземся ў Карону. Там уже паглядзім. Калі мы там нічога не знойдзем, то просто купім реально каву і цукеркі і павіншуем, потому што з гэтымі кнігамі, конечно, ну, ці трэба было раней, конечно, пачынаць рабіць. Ось, ці так. Уже вечар. Тут уже ліхтарыкі загаряцца. А мы ўсё яшчэ ў пошуках кніжак ходзім па Мінску. Уже праваджаем маму на электрон. На Мінску паўночным. Ось. Маці, ну як тобі? Спадабаўся ці сённяшні дзень? Спадабаўся, ёсць, не спадабаўся. Сумно з'язджаць? Ну, але ты ж прыедзеш яшчэ до нас. Недалёк ехаць. Ад Мінска да Рихновіча гадзіна. Запрашаем заўсёды. Гадзіна на электроне. Дима вон уже несе сумки. Ось. Так что все. Проводжаем нашу маці. И пойдем. Дальше знайшли мы книгу. Не ведаю, ці бабулі сподобається, але це єдине, що було у Короні. Ось такое типу детектива. Так що будемо рихтуватися до приїзду батьки завтра. Ось так. Дякую, що були з нами в цей день. Ось, до нових зустріч.